Як завжди, з самого ранку ми збираємося разом, каб розпочати нове подорожжя по самих цікавих кутках нашої країни. У прочуванні нових відкриттів рушимо наперед у минуле. По дорозі на Полесье спиняємося у Столбцовському районі, візитовка якого натурально колосовський заказник. Апроч того, ще 22 об'єкти унесені у державний спис нематеріальних історико-культурних коштовностей, двома з яких може похвалитися вёска Новий Свержень. У приватнасці вось гэты касцёл Пятра і Паўла, будаўніцтва якога ў 1588 годзе фундаваў Мікалай Крыштоф Радзівіл-сіротка. Адначасова з касцёлам ён заснаваў тут вось гэтую уніяцкую успенскую царкву. Ой, чорная, чорна, якая чарніца, з кім на ўсё жыццё я мушу породниться. Привет, Инга, очень рад тебя видеть. Привет. У нас есть песня. Песня называется «Ой, черная». Все совпадения случайны, как ты понимаешь. Мы сегодня расскажем эту историю в одном из самых модном и популярном стиле реггетон. Очень интересно. Попробуем. Усе, хто здаўна ставіцца да нас з асаблівай прыязнасцю, ведаюць, што цяпер сустракаемся ўжо ў сталічнай студыі. Будзем узгадваць, як мы цягам месяца вандравалі па краіне і традыцыйна зоймемся наданнем старой песні новага сучаснага аблічча. За апошні працэс у адказе кампазітар Сергей Сухамлін і чароўная дзяўчына і вакалістка, з якой я вас бліжэй і пазнаёмлю. Інга Кісялёва, спявачка, вядучая канцэртаў, салістка маладзёжнага тэатра эстрады, лідар гурта «Ін-Янга», уладальніца звання лаўрэата спецыяльнага фонда прэзідэнта Рэспублікі Беларусь па падтрымцы таленавітай моладзі, лаўрэат і уладальніца гран-пры міжнародных нацыянальных фестываляў і конкурсаў, уладальніца срэбранага медаля 4-х адкрытых дэльфійскіх гульняў, унесеная ў спісы таленавітай моладзі юні-эліта арганізацыі ЮНЕСКО. Тут, у Столбцовскім раёне, апроч багатай матэрыяльнай спадчыны, маюцца і нематэрыяльныя каштоўнасці. У прыватнасці ў вёсцы Яблынаўка аднавілі даўнішні абрад вымальвання дажджу. Господь наш, уладар сусветаў, нябёсаў, зямель, наталі сваёй вільгаццю зямельку нашу. Дарэчы, падобныя абрады там-сям па Беларусі яшчэ сустракаюцца, а ў Клімаўскім раёне закліканне дажджу увогуле ўнесена ў спіс нематэрыяльных каштоўнасцяў нашай краіны і мае істотныя адрозненні.
Не стеляла б я на свое голе вниз до долу. Сеяли барыни грацюха, сеяли барыни грацюха. Грацюха, грацюха, вся родина панова, барыня, барыня. Посеяли барыни грачуху, посеяли барыни грачуху. Грачуха, грачуха, вся родина панова, барыня, барыня. Грачуха, грачуха, вся родина панова, барыня, барыня. Ой, пололи барыни грачуху, ой, пололи барыни грачуху. Грачуха, грачуха, вся родина панова, барыня, барыня. Грачуха, грачуха, вся родина панова, барыня, барыня. Ой, убрали барыни грачуху, ой, убрали барыни грачуху. Грачуха, грачуха, вся родина панова, барыня, барыня. Грачуха, грачуха, вся родина панова, барыня, барыня. Як вядзецца, час ад часу робім прыпынак у нашай творчай справаздачы, каб завітаць сюды у студыю гуказапісу, дзе натхнёна і ашчадна ствараюць вакальна-музычнае аздабленне для даўнішняй песні кампазітар Сергей Сухамлин і спявачка Інга. Ты можешь что-то поимпровизировать на начало, для того, чтобы я вступление не делал какими-то инструментами? Пусть у нас вступление будет вокальное. Давай попробуем. Давай попробуем. Хорошо, поехали. Тогда попробуем вступить прям твоим вокалом. Любые твои импровизации приветствуются. Хорошо, давай еще раз попробуем, Инга. Прыпыняемся ля вёскі Пескі Кобрынскага раёна. Тут маецца вось гэты валун, усталяваны ў 18 стагоддзі. Па легендзе на ім адпачывала Кацярына II. А цяпер мы прыпыняемся ў Кобрыне. Тут, натуральна, маецца шэраг даволі знакавых пабудоваў. Але мы вырашылі завітаць вось да гэтага храма. Гэтая драўляная царква святых Пятра і Паўла першапачаткова была пабудаваная ў 1864 годзе у самым цэнтры горада. Але на пачатку 20-го стагоддзя яе перанеслі бліжэй да тутэйшых могілак. Дарэчы, храм не спыняў дзейнасці нават у савецкія часы. Перад царквой месціцца магіла блізкіх сваякоў Адама Міцкевіча з вельмі прыгожым і унікальным надмагіллем. Кобрын пэўны час належаў Суворову, менавіта таму тут маецца ваенна-гістарычны музей і яго імя. Адзін з найстарэйшых музеяў Брэстчыны быў заснаваны ў 1946 годзе. Найбольш значнымі з'яўляюцца калекцыі зброі і манет. Апошняя налічвае больш за 6 тысяч адзінак. Менавіта ў Кобрынскім раёне мы занатавалі даволі распаўсюджаны абрад – Троіца. Чому зозуленько, так раненько клоєш, чи ти зозуленько
а я тобі. Моє тобі, а твоє мені. Колись дівчата на льос гадали. Кидали віночок на березку, загадывали жадання, коли віночок упаде, значить жадання не збудеться. Один з даволі істотних елементів троєцького обряду – вадження куста, як, наприклад, у вёсцы Теребень Пінського району. Ой, Тройця, Тройця, да великий свят. Діться, дай Боже дождати, тому году знову прославиля. І я в нашій хазяйки хорошенько на диво. Горе, вишня, черешня, на колодязь налягло. А є спотоє вишні, да соколи вилетуть. Здравствуйте, гости дорогие! Спасибо, что пришли к нам в гости, поздравили нас. До дуба нахилися, дівчинам тисом присниться. До дуба нахилися, дівчинам тисом присниться. До дуба нахилися, дівчина це сон присниться. Дуба нахилився, дівчино, це сон приснився. Дівчино, це сон приснився. До дуба нахилися, дівчина це сон приснився. Дуба нахилився, дівчино, це сон приснився. Ой, приснився сон дивненький, що приїхав і міленький, що приїхав і міленький. Не той козак, що за садом, а той козак, що в саду. Не той козак, що две любить, а той козак, що одно. Дівка двері очинила, не той козак, що любила, не той козак, не той голос, не той його чорний волос, не ти очі, не ти брови, не ти козак до розмови, не ти козак до розмови, не та роза, що за садом, а та роза, що в саду, не той козак, що две любить, а той козак, що одно. Я ізноўку спыняю наше фальклорна-гістарычнае падарожжа, бо не варта пакідаць без увагі гаспадароў студыі гуказапісу Сергея Сухомліна і Інгу. Да іх і зазірнем. Хорошо. Вступление мы записали. Куплет и припевчик. Ваня, ну у нас идет фонограмма сначала. Ой, черная, черная, якая черница. С кем нам все житё, мушу породниться. Хорошо, спасибо, Инга, давай остановимся. Я вот думаю, здесь есть какие-то моменты, которые можно не делать спецэффектами, не делать обработкой, а можно спеть, допустим, вот пары, второй раз пропеть.
Хорошо, это отличная мысль. Давай так и сделаем. Мы спыніліся ў Маларыце. За маімі плячыма помнік драўлянага дойлідства. Свята-Мікалаеўская царква, пабудаваная ў 1909 годзе. Храм быў узведзены на месцы уніяцкай царквы, якая згадваецца па 1668 годзе, а ў 1904 згарэла. Не могу не узгадать, что Маларыта – малая родима цяжкаатлета Леонида Тараненки, олимпийского чемпиона, заслуженного майстра спорту СССР, уладальника 19 сусветных рекордов. Ходіте, хлопці, горди, рвати же недалеко Петра ждать. Ой, не так Петра, як Івана, рано зозулька заковал. Рано зозулька заковала, всім женитися заказав. Я вже замучилася, в мене ноги болять. Ай, ну добре, добре, то будемо тут брати. Так, беріть набірок і зав'язуйте, набирайте мені його ягоди. Бо сьогодні Петрівський Іван, а Іванові ягоди вельми полезні. Хочется узгадать яшчэ один вельмі прыгожы летні абрад – провады русалкі, які мы занатавалі ў вёсцы Вялікі Бор Хольніцкага района. Яму, дарэчы, нададзены статус нематэрыяльнай каштоўнасці нашай краіны. Забери усіх хворі, а дай нам здоров'я всім і добробит. Огонь, огонь! Забери усіх хворі, а дай нам здоров'я всім і добробит. Огонь, огонь! Забери усіх хворі, а дай нам усім здоров'я і добробит. Ой, на горі жита много, половина зеленого, пішли його дівки жати, та й забули серпа взяти. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до його. Ой, на горе жита много, половина зеленого. Пошли яго девки жати, дай забыли серпа взяти. Жаль мяне на казака, жаль мяне на яго. Розтоптала черевички, ходячи до його. Посылала мяне мати зеленое жито жати, а я серпа закинула, дай до хлопца повернула. Жаль мяне на казака, жаль мяне на яго, розтоптала черевички, ходячи до його. Ай,
чорна, бо я така чорна, бо я така чорна, я тая чорниця. Ванечка, сделай тут отметочку. Хорошо. И давай сделаем сейчас небольшое отступление в такую в глубокую лирику, хорошо? Я еще вот думаю, действительно, если в стилистике реггетона, то, может быть, и последнюю фразу куплета второго, она не такая интересная. Только из нее прихожим мушу породниться, а может, папа породниться. Отлично. Замечательно. Давай так и сделаем. Сёння вы, дзякуючы нашай камандзе, здзейснілі падарожжа па самых розных кутках краіны, убачылі багата цікавага і годнага. Тым часам гатовая выслухаць ваш вердыкт і Інга. Яна супольна з Сергеем Сухамліным прадстаўляе новую версію песні «Ой, чорная, чорна». Я ж пакуль развітаюся, але папярэдне нагадаю, чакаю ўсіх роўна праз тыдзень. Убачымся. Ой, чорная, чорна, як тая чарніца, з ким на все життя я мушу породниться. Чорна була чорна, не було мне пари, ти со мною, хлопці, як дощові хмари. Бо я така чорна, бо я така чорна, бо я така чорна, як тая чарниця. Бо я така чорна, бо я така чорна, бо я така чорна, як тая чарниця. Червону стужку коси заплетаю, где ж ты, мой коханый, я тебя познаю. Девка я хороша, добра работница, только с непригожим мушу папа породниться. Бо я така чорна, бо я така чорна, бо я така чорна, як тая чарниця. Бо я така чорна, бо я така чорна, бо я така чорна, як тая чарниця. Ой, чорна, чорна, як тая чарниця, з ким на все життя я мушу породниться.